нас, про наш лёс. Ось бачиш, а лёс трагічны. І гераічны, і трагічны. Змагаліся, нібы з агульным ворагам. А потым вялікая неўдзячнасць, якую яны зазналі, і крыўда, якую яны зазналі потым ужо ў савецкай пасляваеннай рэчаіснасці. Ён не быў адзіным. Што яшчэ кранала, гэты выпадак не быў адзіным. Што яшчэ кранала, шановнае гаспадарства, гэта момант, калі ў 2003 годзе я надрукаваў маленькую кніжачку на 200 старонак, гэта не была цагліна, далёка ёй да гэтай кніжкі было, але яна складалася са спісаў ураджэнцаў Беларусі, якія змагаліся на захадзе ў польскім мундуры, у Норвегіі, Паўночнай Афрыцы, Францыі, Галандыі, на Атлантычным акіяне, у Італіі, безумоўна, і палеглі, загінулі. Я працаваў тыя польскія крыніцы, якія існавалі, і зрабіў спіс, такі спіс гэтых людзей у разліку на тое, што можа гэта некаму гэтыя звесткі спатрэбяцца, паколькі шмат хто з іх загінуў, і іх лёс быў невядомы ў Беларусі. І я не спадзяваўся таго, што адбудзецца пасля выдання гэтай кнігі, гэтай кніжачкі, гэтай брашуркі на 200 старонак. Да мяне пачалі тэлефанаваць, пісаць, прыходзіць на працу людзі, якія знайшлі ў ёй хтосьці свайго дзеда, хтосьці свайго бацьку, нехта свайго дзядзьку, і гэтак далей, і гэтак далей. Прыйшла жанчына і кажа: ты ўратаваў гонар майго дзеда. Я кажу: чаму? Бо ў нас у яго ў сям'і ўсе праклялі. Такія чуткі пайшлі, што пайшоў на вайну, не загінуў, але знайшоў сабе жонку, маючы двое дзетак, кінуў жонку, адсураўся ад сваёй сям'і, і застаўся на эміграцыі, там едзе на чужыне з новай жонкай, жыве, і яму добра, і ўсё цудоўна. А тут, кажа, разгортваем гэту кнігу, і як жа ж, ён загінуў у 44 годзе, ён не мог здрадзіць жонкі. Ён пахаваны ў Італіі. Прыйшоў яшчэ адзін чалавек, які знайшоў свайго бацьку. І ён кажа, што ўсё жыццё сваё свядомае шукаў бацьку на ўсходзе. Таму што было вядома, што ў 39 годзе савецкі палон, потым Бузулук, гэта за Уралом, Расія, і ўсё, і потым знік. І шукаў, пісаў Падольску, Цэнтральны архіў Міністэрства абароны Расіі, шукаў, яму ўсё адпісывалі, не ведае, лёс невядомы. Ну так, невядомы, для іх быў невядомы, таму што ён уступіў потым у армію Андерса і з гэтай арміі прайшоў, і яго трэба было шукаць не на ўсходзе, толькі на супрацьлеглым канцы света, так, на захадзе. І такіх выпадкаў было вельмі шмат. Таму